Сённяшні дзень для баранавічаў асаблівы. Горад адзначае свой 148-й дзень нараджэння, традыцыйным святам баранавіцкая вясна. І прыбыццё эстафеты полымя міру другіх еўрапейскіх гульняў стала для граджан сапраўдным падарункам. На цэнтральнай плошчы агонь прымалі старшыня гарвыканкама Юрый Грамакоўскі і майстар спорту міжнароднага класа па плаванні Юлія Хітрая, якая двойчы удзельнічала ў алімпійскіх гульнях. Мы очень гордимся, конечно, что первой в Беларуси пламя вторых европейских игр встретила Брестская область, и мы очень рады, очень и очень горды, то, что и длинный маршрут, эстафеты пламени мира пролегает через территорию города Барановичи. Это, конечно, очень здорово. Все вместе дадим старт эстафете. 3, 2, 1, старт! Сярод факеланосцаў Іван Шэўмер, чэмпіён Рэспублікі Беларусь па рэгбі. Агонь са свайго факела ён перадаў жыхаркі Барановичаў Кацярыне Станкевіч, якая выхоўвае 18 родных і прыёмных дзяцей. Уладальніца титула «Жанчына года Беларуси». Очень приятно, что наш город принял участие в факелоносной эстафете. И мне приятно передавать факел мира, который символизирует добро, любовь, мир. Падчас эстафеты факеланосцы наведалі некалькі значных для горада месцаў. Сярод іх Баранавіцкі дзяржаўны універсітэт, якому сёлета спаўняецца 15 гадоў. Удзельнікаў эстафеты павітаў рэктар універсітэта Васіль Качурка і сотні студэнтаў. Ну а першым факеланосцам на гэтай кропцы маршрута стаў ураджэнец Барановичаў, намеснік міністра інфармацыі Рэспублікі Беларусь Павел Лёгкі. Очень важное событие, и я считаю это большой честью, то, что мне доверили пробежать по улицам того города, где я родился, вырос и который я люблю. Усяго ў эстафеце ў Барановичах узялі ўдзел каля дзясятка факеланосцаў і спартсмены і прадстаўнікі іншых сфер дзейнасці. Таксама полымя міру завітала на адно з буйнейшых гарадскіх прадпрыемстваў 558-й авіяцыйны рамонтны завод і аэрадром 61-й знішчальнай авіябазы. Апошняй жа кропкай эстафеты на Брэшчыне стаў горад Косава. Алена Ракуць, Людмила Салзана, Миколай Руцкі, телерадиокомпания «Брест».